Добрый день, паважаныя сябры! Я хочу прачытаць вам байку вядомага беларускага пісьменніка Максима Танка. Яна была напісана ў тыя часы, калі мы ўсе былі адной краінай, адной дзяржавай, адзінай і непарушнай. Але сэнс гэтага твора актуальны сёння як ніколі. Праз гумар аўтар змог перадаць сілу і характар рускага духа. Аж з Прусіі, не так сабе, на пугай спісаным гарбе дывізіі нямецкай грузы цягануў асёл да самай старай Русі. Хоць за дарогу шэрсць аблезла, ды у ваяўнічым зудзе рашыў асёл, што ў бойках крыж здабудзе, прытым не менейшым жалезны. Да танка, што зваліўся ў роў, асёл з пытаннем падышоў. «Прыяцель», ён спытаў, «скажы, будь ласкаў, дзе наша рота ў чорных касках? Хачу ісці ў атаку разам з ею. Хоць я асцёл, ды хай крычаць умею». Уздыхнуў нямецкі танк. Ён меў паганы від. Снарадам рускім быў разбіт. Уздыхнуў і так сказаў: «Ай, вар'яцкая затея. Ты сам сабе не будзеш рад. І раю лепш табе я. Бяжы, асёл, назад». «Не, я свайго даб'юся. Не бачу там бяды. На рускіх я памчуся. Недарам я ішоў сюды». Танк зазлаваў: «Калі здыхаць ахвота, ідзі». І паказаў, дзе іх стаяла рота. Пабег на ўсход з усіх асліных ног асёл, аж замільгалі вушы. Але пачуўся раптам залп кацюшы. Аб ім асёл зараней знаць не мог. І ні салдат, і ні асла не стала, як быццам языком карова іх злізала. Каб нішчыць, рабаваць усё вакол, к нам ваяўнічы пёрся не адзін асёл. Ты залпы нашы супакоілі ўжо многіх аслоў двуногіх.